Купалаўскага тэатра новы мастацкі кіраўнік, калі вы не ведалі. Это Расіянін. Былы мастацкі кіраўнік Чарэмхаўскага драматычнага тэатра. Томскага тэатра юнага гледача і нават Матыгінскага драматычнага тэатра, заваць яго Дмітрый Акімаў. Ён справа, слева это наш міністр культуры Чарнецкі Руслан, калі не памыляюся, так? Ну вось, калі ласка. Тое фото, дзе яны дораць адзін аднаму кветкі, два мужчыны на сцэне, да? Ну, так. А што, мужчына не можа падарыць кветкі другому мужчыне? Не, можна, ну просто яны ж скрэпныя ўсе такія. Ім нельга. Ну, з іх пункту гледжання так, хіба так. Ну, добра, а слухайце, а заўсёды новых мастацкіх кіраўнікоў Купалаўска міністр культуры знаёміў? Слухайте, ну, гэта нормальная практика. Нормальная? Так, ну, досыць нормальная, бо гэта ж пасада мастацкага кіраўніка узгадняецца ў міністэрстве, наколькі я памятаю гэтую механіку. І таму гэта цалкам прымальна. А то, што гэта расійскі рэжысёр, гэта прымальна, гэта нармалёвая практыка? У дадзеным выпадку я лічу, што гэта суцэльны плюс, бо ні адзін з беларусаў не впісаўся на гэтую пасаду, і да сяе пары і нашыя калегі ставяцца да гэтага, нават тыя, которые хацелі б працаваць у Купалаўскім, у іх яшчэ маральна-этычныя нормы іх стрымліваюць, і яны разумеюць, што гэта не камільфо. Ну, бачыце, а гэты чалавек па-за кантэкстамі знаходзіцца. І можа і ў кантэкстах недзе, але вось яму чамусьці падалося, што гэта нармалёва. Хаця не, ён же ж ставіў нейкі там нешта ўжо ў 23-м, здаецца, годзе. То ён, я думаю, цалкам разумее, што ў нас там адбываецца. Вось. Але беларусы абураюцца ўсё ж такі, ну, глядзіце, гэта... Калі б гэта не было так сумна, гэта было б смешна. Но я разумею, калі на пасаду там кіраўніка, ну, мастацкага кіраўніка, так, тэатру, галоўнага тэатру Беларусі, калі б на пасаду такую паставілі б, ну, я не ведаю, ну, хоць нейкае імя, ну, з брэнду. Хаця б з Масквы, з Піцеру, рэгіянальны. Хто там, тэатр нацый такі быў, дзе там... была это Чулпан Хаматова і Миронов. Ну, Миронов приехал. Ну, Миронов. Імя. Ну, добра. Ну, ўжо святыню нашу, але хоць этому москалю такому. Але з Матыгінскага тэатру. Матыгінскі тэатр. Бліжэй ну, ўжо з Віцебска нікога не знайшлося. Ці з Магілёўшчыны. Не, з Віцебску зразумела чаму. І гэта добры такі сігнал. Это Олег так разважаў. Яму добра падаецца таму, што беларусы на это не ідуць. Да пайшлі б беларусы. Сказалі, пайшлі б. Ну, ёлкі-палкі, Матыгінскі тэатр. Ну, што это за здзек? Слухайте, ну, з іншай кропкі гледжання, для яго гэта можа быць кар'ерны рост. Калі б ён быў бы з якога-небудзь больш-менш такого прыстойнага ўжо тэатра, то гэта быў бы не кар'ерны рост, так, можа быць, нейкі адкат для яго, разумееце? Ну, яны ж не знаходзяцца, не разумеюць, што гэта для нас галоўны тэатр, як бы, ну, беларускі. Ну, рашэнне хто прымаў? Міністэрства культуры? Ты не ведаеш, хто там прымаў рашэнне. Хто прымае рашэнне ўвогуле аб назначэнні такой пасады? Ну, я ж кажу, узгадняецца пасада ў Міністэрстве культуры. Значыць, Міністэрства культуры прымала рашэнне. Вось. Для яго это рост. Канешне, рост. Прабачце, я... Для яго рост. Рэч у тым, што гэта тэатр беларускі, ён мусіць быць беларускім, ён застанецца беларускім, разумееце? І тое, што вось цяпер узнікла такая сітуацыя, гэта толькі арэлі, толькі адцягваюцца яшчэ ў адзін бок, але яны качнуцца, разумееце, і ўсё стане на свае месцы ў рэшце рэшт. І чым больш яны адцягваюць гэты тэатр, які створаны як беларускі, які існаваў ва ўсе часы як беларускі, калі яны яго адцягваюць у той бок, тым больш будзе рэакцыя зваротная. Так што я думаю, што сітуацыя ўсё нармальна. Ці жадаем мы яму поспеху?
не, вядома, не жадаем. Нам не хацелася б, каб там што-небудзь адбывалася, бо мы сыходзілі з пэўнымі патрабаваннямі. І патрабаванні гэтыя не былі задаволеныя. Але ці мае ён шансы на поспех? Мае. Ці могуць узнікаць цяпер нейкія спектаклі больш-менш прыстойныя? Могуць. Ну, і гэта... Ну, я кажу, але, ну, гэта нічога не зменіць у той сітуацыі, якая ўзнікла ў 2020 годзе. Ці, ну, разумееце, што яны не маглі яго пакінуць, гэты тэатр у спакоі. Гэта для іх непрымальна. Ну, бо гэта... Я так не хочу хвалиться, але все-таки это один коллектив, который паўстаў и который довел справу до конца. Это Купалаўскі театр, который звольніўся, который зрабіў хоть нешта, разумеете? И для их это, ну, просто рэч такая, что, ну, але слухайте, что мы еще про благое? Мы ж тут так само існуем. Мы так само існуем, мы живем. Все яшчэ пазапытаем вас про ўсё гэта. Пачакайце, у 20-м годзе. Про добрае пачакайце, яшчэ про благое. У 20-м годзе звольнілася больш за 50 акцёраў супрацоўнікаў. Паставілі гэту Вольгу Няфёдаву, яна ўзначаліла Купалаўскі, сустракала Лукашэнку нават з алкагольнай крамы, плакала ад сустрэч. Так дайце кавалачак, каб ведалі нашы гледачы, хто такая Вольга Няфёдава, таму што гэта вельмі цікавае пытанне менавіта пра Вольгу Няфёдаву, якая стала кіраўніцай. У 20-м годзе пасля ўсіх пайшлі. Калі хочаце, я вам раскажу пра Вольгу Няфёдаву. Конечно, зараз гледачам покажем, что это за человек. Самый яркий пример, который я не могу не привести, конечно, это просто человек, который олицетворял собой культуру белорусскую, да, который был за белорусскую мову, который... Мы даже однажды с ним сцепились в театре, когда я говорила по-русски, в общем-то, Паша. Наш обожаемый Паша Харланчук, который не говорил по-русски, который говорил о том, что это россияки, там, да, тра-та-та, и что это все Россия оккупировала. Где сейчас Пашенька? В губернском театре у Сергея Безрукова. Да. Более скрепного театра в Москве еще поискать. Конечно. Вот, делайте выводы, смотрите на своих героев и кумиров. А это, может быть, судьба так наказывает? Знаешь, вот, я думаю... Хто ж такая Вольга Няфёдава? Чаму яе не заставілі на пасадзе, калі яна такая лукашэнка-цэнтрычная? Ну. Слухайте, мы не выносілі гэтага ніколі на шырокі свет, каб пакуль Вольга была там у этом самым, але яна таксама ж, калі мы сыходзілі, яна таксама плакала. І яна таксама хацела сысці, яна казала, як. І далей яна казала, што яна не можа сысці, таму што вы ж зразумееце, што мне няма за што жыць будзе і так далей. Вось. І рэч у тым, што нават у нас захаваліся інтэрв'ю з акцёрамі, сярод іх і Вольгі Няфёдавай, у якіх яна кажа, што лепшы дырэктар, который быў у Купалаўскага, гэта Павел Павлович Латушка. Но мы просто гэта не выкладвалі ніколі, бо гэта, ну, я лічу, што гэта просто было б непрыстойна. Але я пераглядваў гэта часам і так і думаў пра тое, што як бы Ольга досыць прагматычны чалавек. Яна, калі пусціла слязу, то яна ведала, для чаго яна гэта рабіла. Яе было там 4 гады, як яна сама казала, 4 гады, але мае. Вось яна так іх і атрымала. Далей, ну... А што здарылася, як вы лічыце? Што магло здарыцца? Я лічу, што... Чаму яе не пакінулі далей? Так, чаму не пакінулі? А яе звольнілі, я ж не ведаю. Ну, відаць, што так. Ну, ўжо яна не галодная, там это відавочна. Слухайце, ну, бо, як кажуць, не апраўдала даверу, відаць. Ну, так. Капец, это вельмі цікавая рэч, так вы такія рэчы зараз расказваеце, што да яе губазік прыйдзе? У сэнсе? Не прыйдзе. Яна ж... Гэта мае словы супраць яе словаў, а выкладваць мы нічога і не будзем. Так што...
Добра, а што вам вядома наконт таго, ці ідзе глядач у тэатр? Таму што, ну, з аднаго боку, вось, там, не апраўдала даверу. Можна ж па-рознаму да гэтага ставіцца. Не апраўдала Можа, даверу. рэйтынгаў няма. А? Можа, А рэйтынгаў вось, няма. можа, няма рэйтынгаў. Можа, не тое, што там па нейкіх палітычных матывах, ці там... Ці вы ведаеце, у якім стане зараз тэатр? Ці ходзіць глядач туды? Я не скажу, что мы так назираем так уважліва за гэтым, але ну то, что трапляецца, вядома, мы глядзім, так, ну, абмяркоўваем паміж сабою. Ну, відавочна, што там нічога, ніякага прарыву мастацкага не адбылося пад мастацкім кіраўніцтвам Ольгі. Ну, гэта было чакана, і я ж кажу, што гэта для нас в прынцыпе не блага і не добра, як ёсць. А калі памрэ тэатр? Калі будзе пастаўлена першая п'еса пра СВА? Ну, слухайце, я не думаю, што ён памрэ пасля гэтага. І тут гэта зразумела, што гвалт, што людзі пад ціскам будуць рабіць тое, што ім загадаюць. А людзі, которые мелі ў сабе патэнцыял да супраціва, яны ў асноўную сышлі. Я не скажу, што там засталіся такія ўсе лагодныя, которые зусім будуць пагаджацца. Таксама ёсць, там застались нармальныя людзі, і ім будзе гэта цяжка давацца, але яны будуць рабіць, але гвалтам мы ж разумеем, што нічога не даб'ешся. Каханне праз гвалт не надыходзіць. Вось так. Так што, і чым больш адцягнуць яго ў бок гэтай расейшчыны і ўсяго гэтага дзярма, тым мацней ён пазней вернецца на сваё месца. Разумееце? Ну, а чым зараз занятыя сапраўдныя купалы? Вось вы Тады хацелі к пра добраму, добрае. так, к светлому перайдзем. Ну, я не до конца пагаджуся з тым, што мы такія ўжо сапраўдныя. Мы просто тыя, хто... Але ж вы кажаце і размаўляеце з людзьмі аб тым, што баліць сёння ў людзей. Мне падаецца, І гэта што і ёсць тэатр, ён сапраўднасць адказвае такая. на запыт гледачоў. Гэта ж Ну, вельмі так. важна. І вось, да, менавіта. Так што мы жывем, і у нас наступная прэм'ера адбудзецца 31 сакавіка, 1-2 красавіка. Мы назвалі гэта спектакль «Мінскае мора». Спектакль натхнёны даносамі, якія кіберпартызаны нашыя выклалі ў сеціва. Мы іх перапрацавалі, мы паглядзелі, што з гэтага можна зрабіць, і мы зрабілі гісторыю сям'і, у якой урэшце-рэшт оказывается, что мало кто не доносил один на другого. Ну, такая крыху саркастычная гісторыя. Вось. Яна можа быць непраўдзівая, не характэрная для беларусаў, але я думаю, што гэта будзе месцамі сумна, месцамі гэта будзе весела, месцамі будзе цікава. Лявон Вольскі нам напісаў музыку і песні. Вось. Так што гэта будзе не проста драматычны спектакль, нейкі такі вось яшчэ такі дзіўнаваты. Ну, спрабуем таксама з формамі папрацаваць, але гэта будзе ўжо спектакль з дэкарацыямі. Мы, дзякую Павлу Павловичу Латушку, ён нам знайшоў на стварэнне гэтай п'есы і напісанне песень фінансы. Цяпер мы ад Рады культуры дасталі таксама грошы, медігрант, і у нас будуць дэкарацыі, у нас будуць касцюмы, слухайце, у нас будзе прыгожа. Вы так про это говорите? Не, ну гэта нібыта у вас не было этого ўсе этой гады. Слухайце, ну, збольш амаль што не. Ну, тыя сродкі, якія мы дастаем, яны замалыя на тое, каб былі дэкарацыі, але цяпер у нас будзе ўсё, і відэапраекцыя нейкая прыгожая будзе. І там, я ж кажу, што, ну, так што я заахвочваю вас прыйсці да нас. Першы ўжо спектакль амаль разобраны цалкам, але другі там трэці яшчэ. Спасылачка ў чаце зараз адпраўляць. А з чым выйдуць гледачы? Гэта будзе больш... Так, у Варшаве.
Будзе больш Убачаю, смешна ці убачаю. больш страшна? Як вам падаецца, з якім уражаннем выйдуць людзі? Што это ўвогуле жанрава? Не отпоеду, не скажу, не откажу, бо я по жанры гэта натуральная драма, як бы так, але будуць там песні, і што гэта будзе ў выніку. Я хацеў ад пачатку, каб гэта быў фарс, але на фарс набув патрэбныя людзі, патрэбна больш актораў на сцэне, каб гэта было, каб мянялася ўвесь час нейкія касцюмы, каб ўсё было мігценне, зіхаценне. Мы спыніліся на тым, што нам трэба скарачаць склад і 5 акцёраў на сцэне. Не так і мала, але гэта як кажуць, не верхняя мяжа. І у гэтым цяжэй проста рабіць такія рэчы, ну, разумееце. Таму мы наблізіліся да драмы. Але што мы яшчэ з гэтага выкруцім, гэта сакрэт і для нас таксама, як і для гледача. Так што я думаю, што, як кажуць, куранят па восені лічаць, так, то вось мы ўжо пасля прэм'еры, можа, акрэслім, можа, нам дапамогуць нашы крытыкі акрэсліць жанр, якім мы Наша гледачка Осла піша: захапляюся, канешне, нашымі акторамі. Яны і людзьмі засталіся і працягваюць рабіць сваю працу, сваю справу. Насколькі складана рабіць сваю справу, працягваць займацца тэатрам у эміграцыю вымушанай, таму што, ну, падаецца, шмат болей працы, якая добра аплочваецца, якая дае больш гарантый у нейкіх, можа, нават і сацыяльных. Як вы лічыце, чаму вы гэтым займаецеся і насколькі складана займацца беларускім тэатрам у эміграцыі? Складана, вядома, бо гэта перайшло у нейкую такую нават факультатыўную справу, таму што кожны з нас займаецца выжываннем тут. Там хтосьці таксо, хтосьці, вось Ігор Сігоў ужо атрымаў правы на аўтобус і ездзіць у прыгарадным аўтобусе, возіць людзей. І, дарэчы, ТВН рабілі з ім інтэрв'ю нядаўна. Думаю, што яно выйшла, можа, і яшчэ не. Это хто? Палякі? Польскае тэлебачанне? ТВН. Так, не ТВП, а ТВН. Гэта польскае тэлебачанне. Яны прыходзілі да мяне таксама, каб я ім пра ігры расказаў. І вось яны запыталіся, як я стаўлюся да таго, што не ведаю, ці яны ўключаць гэта, што Ігор пайшоў у кіроўцы аўтобусаў. Я кажу, ну, што ведаеце, што ў дадзенай сітуацыі яму нават і зайздрошчу, бо ў яго цяпер ёсць сталая праца, у яго ёсць пакет паслугаў, у яго ўсё, ну, як бы нармальна. І Ігор маладзец, ён проста, вось, ну, ён зрабіў гэта, ён зрабіў мужчынскі паступак, ён учынак такі, который ён адвучыўся і як бы здолеў у свае 50 з лішнім гадоў памяняць сваё жыццё. Паламаць, я б сказаў, пераламіць. Так, каб яно прыносіла плён яму і яго сям'і. А тое, што Ігор працягвае у нас, у яго ёсць... Ну, і мы ж таксама не ва ўсіх спектаклях граем. Мы так стараемся пасунуцца і прапусціць адзін аднаго, каб увесь час нашы былі занятыя у нейкіх новых спектаклях. То бок мы разумеем, што мы не можам граць спектаклі людныя, і мы граем такія меншыя па складзе. 3, 4, 5 чалавек. Вось. І як бы, ну, стараемся прапускаць адзін аднаго, каб не забываць, што такое знаходзіцца на сцэне. І у Ігора ёсць роля ў Бахарэвічы, людзі гусі-лебедзі. І я думаю, што пазней ён таксама не адмовіцца, калі нешта для яго знойдзецца. Вось. Ну, такая, вось так. Такі быт. Ну. Скажыце, калі ласка, вось гісторыя з Камероном. Вы гралі ўжо колькі год, так?
Ну, 2 гады. 2 гады. Ну. 2 гады, так. І ось ви граєте, там, Пугач, Чуб, граєте, і тут, хоп, і раптом, і аўтар вийшов. Размова ідзе про Максима Знака, це його Так, вядома. кніжка. Як уражанне ад першай сустрэчы з аўтарам? Гэта, ведаеце, гэта чаканая гісторыя. Мы чакалі, што мы калі-небудзь убачымся з Максімам. Хацелася б, каб гэтая сустрэча адбылася на вольнай радзіме, але і хаця бы мы сустрэліся вольнымі людзьмі. Разумееце, па гэты бок мяжы. Выдатна. Просто калі даведаліся, што Максім выйшаў і што ён ва ўкраіне, мы з ім пачалі як бы кантактаваць, і ён вельмі хацеў патрапіць да нас. І у яго гэта ўдалося. І ад таго часу ён ніводнага Закамерона не прапусціў. Ён ездзіў з намі, ён прыйшоў да нас, калі мы у снежні гралі тут, у Варшаве, пазней мы гралі ў Вроцлаве і Кракаве, і Максім ездзіў з намі, ён ладзіў там пасля спектакляў аўтограф-сесіі. Потым ён там заставаўся ў гэтых гарадах і ладзіў там творчыя сустрэчы аўтарскія з людзьмі. Так што, ну, гэта такі, я назваў гэта такі прамежкавы нейкі шчаслівы фінал гэтай нашай гісторыі. І гэта, ну, выдатна, што у нас вось такім чынам адбылося. І Максім гэта чалавек, якім можна захапляцца насамрэч. Ён вельмі адкрыты, вельмі у яго стаўленне заўжды да любой сітуацыі вельмі спакойнае, цвярозае і правільнае. Ну, як на мой погляд. Разумееце? Ён прачытаў там 5000 кніжак, прачытаў, ёкала мене, разумееце? 5000 кніжак чалавек прачытаў. Ён там чытаў нават кніжкі на іншых мовах, просто дзеля таго, каб пазнаёміцца з гэтымі мовамі, которых ён нават не ведае. Гэта яшчэ было да забароны, цяпер, калі вы не ведаеце, у іх усе кніжкі лацінкаю, которые былі... У іх усе спалілі. Так, ну, усе спалілі. Але яшчэ ён вывучаў гэта ўсё. Ось. Ну, Прабачце, хацеў такое пытаць, што я вось, напрыклад, ведаю шмат пісьменнікаў врачей. Ці, напрыклад, там шмат пісьменнікаў матэматыкаў. А вось пісьменнік-юрыст, праўнік, для мяне, ну, Франц Кафка, вядома, ён там вывучаў права. І ўсё, больш я не ведаю такіх. Ці робіць уражанне Максім Знак, ці падобны ён да Кафкі, як вам падаецца? Таму што Кафка гэта ж, ну, гэта капец. Гэта ўжо ўсё. Максім зусім іншы падаецца, не? Ну, супрацьлегласць такая. Ці ўсё ж такі нешта кафкіянскае ёсць? Кафка. Ну, Кафка для мяне гэта... Я начытваў працэс ягоны на беларускай мове. Ён ёсць у сеціве, начытаны мною працэс Кафкі. Кафка гэта... Для мяне гэта сказ на старонку, разумееце? Вось гэта... Калі думка ідзе, потым неяк ператвараецца ў нешта іншае, трансфармуецца, яшчэ потым яна не завяршаецца, яна ідзе далей, яна зноў трансфармуецца і зноў. Максім не такі, Максім больш канкрэтны, я скажу, што з Кафкай яго параўноўваць нельга. Хаця, можа, тады быў такі час, што так любілі пісаць. І Кафка папросту дрэнны юрыст. Але, чакай, з Кафкай свой. А як змяніўся настрой п'есы самой, калі Знак выйшаў? Ці змяніўся?
Таму што ну гэта ж свята было, калі ён апынуўся на свабодзе, на волі. Ну, вядома, Весялей стало? калі мы чыталі апошні ліст, там, дзе ён дзякуе сваім родным, калі Максіма не было, і калі ён ёсць у зале, гэта зусім па-іншаму гучыць. Вось проста фінальны кавалак тэкста, который мы даем Максіма. Самая кода спектакля — гэта ўжо зброя Володі Пугача. Папярэджвае яе вось гэты ліст. І калі Максім з'явіўся ў зале, ну, нейкі вось настрой палёгкі таго, што аўтар ёсць, ну, гэта зусім па-іншаму гэта ўжо чытаецца. Ведаеце, ён дзякуе там... Лягчэй ці наадварот? Гэта, ну, лягчэй, вядома, лягчэй. Бо там, калі разумееце, калі аўтар, які дзякуе сваёй матулі, бабулі, дзядулі, тату, сыну, сястры, жонцы, калі дзякуе ім там, ну, скажем так, у гэтым лісце, і калі ведаеш, што ён яшчэ ў няволі знаходзіцца, то гэта адно. А калі ён дзякуе ўжо ім, і ты ведаеш, што вось ён тут побач, і гэта, ну, нейкі такі момант нават, ну, гонару, што чалавек прайшоў гэта ўсё, ён застаўся чалавекам, і яго гэтая сістэма не зламала. Разумееце? Ну, вось так. Памятаю гэты ліст, які вы чыталі не аднойчы, і калі Максім быў яшчэ за кратамі, канешне, было вельмі гэта цяжка слухаць. Вось, але я ні разу не чуў ужо пасля, як ён выйшаў, вось гэтай у вашым выкананні я не чуў гэта. Ну, трэба пачуць. Змену тону пачуць. Ну, вы разумееце, што гэтыя абставіны, яны ўжо, калі ён тут, то яно гучыць, ну, проста яно не можа гучаць так сама, як гучала раней. Гэта ўжо, ну, гэта вось нейкі такі выдых, такі, ну, дзякуй Богу, такой, ну, дзякуй Богу. Ну, так што... Яшчэ ж нагадваем пра спасылачку на квіткі, калі ласка, купляйце квіткі, давайце зробім солд-аут, гэта вельмі важна, і убачымся абавязкова на спектаклях. Спектаклях, так. Апошняе факультатыўнае пытанне, ці назіралі вы за прэмію Оскара, і ці ёсць вам што сказаць, бітва за бітвай глядзелі? Ці цікава вам увогуле гэта? Ой, не. І бітву за бітвай не глядзелі? Я телек не гляджу ўжо увогуле яшчэ з Беларусі, я вам скажу так сумленна. По телеку не паказвалі. І тут я яго не ўключаю. Да? Ну, я ж не ведаю. Дзе ж вам по телеку пакажу? А дзе гэта паглядзець можна было? Кіно. Ну, па-польскім, напэўна, паказваюць. Кіно? Ноччу? Не, я маю на ўвазе бітву за бітву, я не маю на ўвазе прэмію. Не, я прэмію Оскар маю на ўвазе. А бітву за бітвай... Слухайте, я ж її починав глядіти. Ну, з Ді Капріо. Леонардо Ді Капріо, так. Ну, так, але не скончив поки що. Ну, але ураження цілком приємне. Ну, нешто мені не задалося. Ну, і гуляють. Я тут Тарантіну перегляджував останніми часами. Що? Менавіта? І все переглядав. Я, оказывается, його не глядів, амаль що нічого. Я пераглядзеў ўсё, што было. Акрамя бесслаўных гэтых ублюдкаў, гэта я глядзеў, крымінальнае чытво я глядзеў, ад усхода да заката, ад заката да ўсхода, там, таксама я глядзеў. На якой мове вы глядзіце Тарантіна? Ну... Пакуль я не зрабіў дубляж на беларускай, гляджу на расійскай. На расійскай. Не, вы ж польскім валодаеце добра. Я думаю, можа, па-польску ўжо глядзіце. Ну, па-польску. Можа быць, але няма ў сеціве, разумееце? Па-польску гэта праблематычна знайсці. Дзякуй вам, спадар Олег. Спадзяюся, убачымся на спектаклях. Запрашаем всіх наших глядачаў-глядачак купляць квіткі. І да сустрэчы. Дзякуй вам за ваш час. Калі ласка, дзякую вам усім, дзякую усім глядачам, якія застаюцца з намі, дзякую усім людзям, которые пра нас памятаюць. А мы стараемся заставацца людзьмі і хочам, каб усе беларусы ўсё ж такі людзьмі зваліся.